Наўямі ці наўцамі называлі ў Беларусі раней дужы памерлых. У некаторых мясцовасцях так называлі ўсіх памерлых, а ў некаторых толькі тых, хто сышоў за апошні год. Было і такое паняцце, як наўе. Зараз невядома дакладна, што мелі на ўвазе нашыя продкі. Адныя даследчыкі кажуць, што наўе – гэта цалкам свет памерлых, а іншыя, што гэта сама смерць. У аповесці мінулых гадоў ёсць згадка пра тое, як наўі апанавалі Полацк. Людзі нібыта чулі, як стаі канёў праносіліся па вуліцах, а калі выходзілі, то не бачылі нікога, толькі сляды ад падковаў заставаліся. Калі ж нехта з людзей все ж такі выпадкова заставаў і ўбачыў хоць краем вока наўяў, то на іх насылалі язвы, ад которых гэтыя людзі хутка і паміралі. Былі ў даўнія часы і абрады, звязаныя з тым, каб зрабіць наўям нейкі падарунак. Напрыклад, у некаторых мясцовасцях адмыслова для іх палілі лазню. Пакідалі там у лазні абрусы, ручнікі, а падлогу на гэты выпадак пасыпалі попелам. І вось калі раніцай на гэтай падлозе знаходзілі сляды птушак, пераважна кулікоў, то лічылі, што гэта наўі продкі прыйшлі прыняць дар ад жывых. Зараз пра наўяў, можа, і не часта згадваюць, але некаторыя звычаі, которые ад 11-12 стагоддзяў з'явіліся, захоўваюцца ў нас да гэтага часу. Напрыклад, на святы заносяць на могілкі пачастункі, нейкія любімыя стравы для памерлых, нібы яны таксама могуць пачаставацца. І яшчэ з могілак нельга забіраць ежу, бо могуць прыйсці душы памерлых пасля, як мы ўжо пойдзем. У святы на могілкі не збіраліся, то ежу для памерлых маглі выстаўляць на дах і пакідалі там яе да наступнай раніцы. А ў некаторых палескіх рэгіёнах былі нават адмысловыя святы, напрыклад, Наўская Троіца.